бэйбус малянятам. Трапіўшы летам на прыроду, якіх насякомых мы можам сустрэць і сфатаграфаваць? Глядзіце, што гэта за насякомае, падобнае на чарвячка, але паўзе не па зямлі, а па галінцы. Ведаеце, як называецца? Вусень. Хоць маленькае насякомае, але ж якое ўдаленькае. Глядзіце, які вялікі ліст цягне. Гэта мурашка. Яна вельмі моцная і вельмі працавітая. А гэтае насякомае ўсе добра ведаюць. Гэта матылёк. Ён такі прыгожы, быццам сама кветачка танчыць. А хто так выдатна скача? Конік, сапраўды. А яшчэ ён цудоўна стракоча. Глядзіце, а гэта багоўка. Яна мае чырвоныя крыльцы з чорнымі кропачкамі. Кажуць, што яна прыносіць шчасце. Ой, насякомае, якое падобнае на верталёцік, праўда? Называецца страказа. Яна любіць жыць каля вады. А хто так жужжыць? Ведаеце, хто гэта? Пчала. Яна збірае з кветак нектар, а пасля робіць смачны мёд. А дома мы зможам намаляваць усіх насякомых, якіх сустрэлі. Намалюем пчалу. Яе крыльцы, паласатае цела. Наступную намалюем страказу. Доўгае цела і 4 крыльцы. Запомнілі, хто гэта? Багоўка. Намалюем круглае цела, чорныя кропачкі і размалюем чырвоным. Наступны у нас конік. Намалюем вусікі, цела, ножкі. Матылёк. Такі прыгожы. Вялікія крыльцы, вусікі. Намалюем мурашку. Ножкі. Размалюем карычневым. І застаўся ў нас вусень. Напишем вусень. Мурашка. Мотылёк. Конік. Багоўка. Страказа. Пчала. Наш новы цудоўны альбом «Насякомыя».
бейбус малянятам.